Аркадзь Герашченко – адзін з тых, хто дапамагаў ліквідаваць наступствы аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Па спецыяльнасці мужчына машыніст-абыходчык турбіннага абсталявання. Але ў 1986-м яго задзейнічалі на пагрузцы мяшкоў з даламітавай крошкай. Усё рабілася, каб не было паўторнага выбуху. 3 основных урока, которые легли потом в основу и в ликвидацию последствий. То есть первое – это дезактивация. Второе – это население должно быть информировано. И третье – абсолютной безопасности нет, к ней надо стремиться. Беларусь очень достойно вышла с этой ситуации. Смогли добиться таких успехов, построить атомную генерацию. Она сейчас работает, дает электроэнергию. За 40 гадоў у краіне рэалізавана 6 дзяржаўных праграм. Першыя ставілі галоўнай мэтай рэабілітацыю пацярпелых тэрыторый. Правялі адсяленне. Для людзей пабудавалі жыллё і падрыхтавалі інфраструктуру. З 2011 года адбыўся пераход ад рэабілітацыі да сацыяльна-эканамічнага адраджэння гэтых тэрыторый. Мы вкладываем ежегодно средства в производство. Безусловно, мы строим жилье для того, чтобы закрепить молодых специалистов. Мы строим производство, это в первую очередь агропромышленный комплекс, потому что это сельскохозяйственные районы. Но и подтягиваем точно социальную инфраструктуру. Вот, например, в прошлом году мы построили в Хойниках бассейн, для того, чтобы люди могли заниматься спортом, вели активный образ жизни. То есть мы максимально делаем комфортное для жизни на этих территориях. На пацярпелых тэрыторыях ствараюцца камфортныя умовы пражывання. Для маладых спецыялістаў будуецца жыллё, даюць надбаўкі да заработнай платы. Будуюцца бальніцы, школы, новыя медустановы. У бліжэйшую пяцігодку будзе працягвацца развіццё прамысловага і аграрнага сектара. В каждом из 6 районов будут по несколько ферм будет молочно-товарных строиться, либо будет происходить модернизация уже существующих. То, что касается инвестиционных проектов, это будет создание производства комплектующих на Брагин-агросервисе, это модернизация ирисного участка в Орлеанском районе и создание и расширение производства пастилы. То, что касается мостов, тоже во всех районах названных, будет производиться реконструкция, модернизация мостов и повышение безопасности системы энергоснабжения. Дыялогавая пляцоўка шлях даўжынёй 40 гадоў аб'яднала больш за 250 прадстаўнікоў розных сфер. Беларусь здолела не проста перажыць негатыўныя падзеі, звязаныя з аварыяй на ЧАЭС, але і адрадзіць пацярпелыя землі, развіваць іх, будаваць стратэгію будучыні. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».